Прывітанне, шановныя сябры, подписчики, аматары беларускай, агульнай нашай беларуска-польскай гісторыі. Сёння нас чакае вельмі цікавы выезд. Гэта экспедыцыя па даках, якія жаўнеры, сапёры 20-й пехотнай дывізіі войска польскага, якую польская каманда неафіцыйна называла фортэчнай, крепасной, а таксама беларускай. А нацысты пасля баёў 39-го года называлі жалезнай, пабудавалі умацаванні непасрэдна на лініі мяжы з Германіяй. Зноў з'яўляецца памежная тэматыка. Таму глядзіце гэтае відэо, падпісвайцеся на канал Гісторыя побач. Будзе сапраўды шмат унікальных для Беларусі фактаў, аб'ектаў і гісторый. Гэта наша гісторыя, гэта гісторыя, якая павінна нас аб'ядноўваць. Глядзіце. Ось, шановныя сябры, у лесе пад Малавай, і тут вельмі цікавае месца. Зусім побач знаходзіцца пахаванне польскіх памежнікаў, якія загінулі яшчэ да пачатку Другой светнай вайны, яшчэ да нападу Германіі на Польшу. Это вось ахвяры ўжо той вайны, якая рыхтавалася, бо тут зусім побач была якраз мяжа з Трэцім рэйхам, мяжа з усходняй Прусіі. Ось, шановныя сябры, камень, які быў пастаўлены ў 1979 годзе на месцы гібелі польскіх памежнікаў стражы гранічнай. Гэта памежная ахова, якая ахоўвала, якраз знаходзілася на мяжы з усходняй Прусіяй. Не блытайце з корпусам аховы памежа, які ахоўваў савецка-польскую мяжу, у тым ліку і з БССР. Вось яны сталі, па сутнасці, аднымі з першых ахвяр Другой сусветнай вайны. Бо першымі ахвярамі сталі, зразумела, удзельнікі аперацыі «Кансервы» нападу на радыёстанцыю ў Гляйвіцы ці Глівіцы. Так вось тут якраз гэтыя памежнікі абаранялі мяжу з Трэцім рэйхам і гераічна загінулі. Вось тут гэтае месца. Вось, па сутнасці, лес, які знаходзіўся зусім побач з Германіяй. Ілава зараз, тады это Ілаў, это ўжо тэрыторыя усходняй Прусіі. Нацысты, зразумела, рыхтаваліся да нападу і прашчупвалі на тэрыторыю магчымых будучых баявых дзеянняў. Яны ведалі, што 20-я дывізія рыхтуе абарончыя пазіцыі. Але польскі бок таксама рыхтаваўся да магчымай вайны і таксама стараўся знішчаць гэтыя дыверсійныя групы немцаў, гэтыя групы выведнікаў, і таму, канешне, былі страты з абодвух бакоў. За перыяд з 38 па 39 год у Еўропе шмат што змянілася. Чэхаславакія, краіна, якая мела досыць моцную армію, адны з лепшых на той момант танкаў. І Чэхаславакія вырашае не змагацца супраць нацыстаў. Яны аддаюць спачатку сваю тэрыторыю, гэта Судэты, а потым дазваляюць нацыстам акупаваць і далейшую частку Чэхіі. Зразумела, Польша ў 38 годзе таксама ўдзельнічае у вось гэтым перадзеле Чэхаславакіі. Гэта вось маленькі кавалачак там, на поўдні Польшы. Кавалачак, які ў 20-м годзе чэхаславацкая армія заняла. І вось 1938 годзе гэты маленькі
кавалак чехословацкай тэрыторыі пераходзіць у склад другой Рэчы Паспалітай. Сёння гэты момант, аперацыя «Лом», узгадваецца Польшы, асабліва расійскімі гісторыкамі, у негатыўным кантэксце. Але ж гэта не адмаўляе тое, што менавіта другая Рэч Паспалітая, менавіта гэтая міжваенная Польша стала першай краінай, якая сказала Гітлеру «не», якая вырашыла змагацца супраць нацыстаў. Ну, шановні сябры, у Ніжкі Завадскія, там помнік пехура ці пехацінца, а тут помнік абаронцам пазіцыі пад Млавай. Прычым помнік зроблены вельмі моцна. Гэта польскі ДАК, кулямётная пазіцыя, якая тут прыкрывала ось насамрэч пазіцыі польскіх войскаў. Змагаліся моцна, бачна, што она пашкоджана, пабіта, і вось тут якраз бачым ось такая стылізацыя. Краты зроблены ось, і тут показана схематычна бітва. Вось гэтая бітва под Млавай, як наступалі нямецкія войскі. Паўтаруся, яны спрабавалі прабіцца наўпрост у бок Варшавы. Ну, але 20-я дывізія, 79-й, 78-й і 80-й палкі сталі тут і спынілі рух немцаў. 20-я пехотная дывізія под камандаваннем палкоўніка Лавіч-Лішкі. Змагаліся моцна, змагаліся гераічна. Сілы былі няроўныя, але біліся да апошняга. Ну і вось шыкоўны помнік, бачым крыж вертуці мілітары, а тут вось прозвішчы жаўнераў, якія загінулі падчас баёў 1-3 верасня 1939 года. Горбаш Александр, відавочна капрал, відавочна наш хлопец. А ось яшчэ Іван Сачук, ласка. Ну і вось, шановныя сябры, адзін з першых польскіх дакаў, якія мы тут сустрэлі з Арыкам, якраз вось гэты звычайны кулямётны дак, але ж на ім стаіць вось гэтая памятная табліца у гонар і ў памяць жаўнераў 79-го пехотнага палка войска польскага палка імя гетмана Льва Сапегі са Слоніма. Вось зноў наша сумесная беларуска-польская гісторыя. У сакавіку 1939 года 20-я пехотная дывізія войска польскага з Барановича была перакінута сюды, под Млаву, каб арганізаваць абарону супраць нацыстаў. Тут зусім побач была мяжа з Трэцім рэйхам. Вы можете сябе уявіць, з вясны 1939 года па лета вось гэтыя жаўнеры з Барановичаў пабудавалі тут каля 50 дакаў. Дакаў, якія сустрэлі нацыстаў раніцай 1 верасня 1939. Шановныя сябры, зараз паспрабуем зайсці ўнутр гэтай крэпасці. Вось яна
досить невеликая. Бачим, вот тут вот один кулеметный. Как раз таки вот тут арка бачим, как раз один кулеметный. Одна кулеметная амбразура, а вот другая кулеметная амбразура. И тут бачим так само трапление. Обстреливали эти огневую кропку, ну и вот на звычайный кулемет. Невеликая такая ручный кулемет, невеликая амбразурка. Ну и уваход. Як бачим, это только ось таки невеликая огневая кропка на всего два кулеметы по сутности из одной вот этой избой одним казематом. И тут еще дровляные конструкции бачим оригинальные. Ось так. Цікавая конструкция весь досить. Ось, шановні сябри, одна з памежних вёсак. Памежных, зразумела, перед войной. Ось гэтая вёска знаходзілася. Як вона ще назива? Наперки. Она находилась непосредственно на меже с Германией. Когда нацисты напали на Польшу, то отсюда из этой вёски люди бегали уже боком лавы, ратовались. Тут дойчев было не так шмат, а в основном были поляки. И, конечно, это была великая трагедия первые дни Другой Всесветной войны. Шановні сябры, баі пачаліся ўжо 1 верасня 1939 года. Тады было досыць кровавае выпрабаванне. Тут 20-я пехотная дывізія, гэта 3 палкі: 79-й, 78-й з Баранавічаў і 80-й са Слоніма. 79-й таксама слонімскі. Яны занялі гэтыя пазіцыі, як я ўжо казаў, з вясны 39-го, на восень прыйшлося змагацца. Прычым вельмі важны момант, гэтыя палкі фарміраваліся па тэрытарыяльным прынцыпе, то бок там было дастаткова шмат менавіта ураджэнцаў паўночна-ўсходніх воеводстваў Другой Рэчы Паспалітай ці, проста кажучы, беларусаў. Прычым туды мабілізавалі вялікую колькасць і такіх дастаткова ўжо дарослых мужчын за саракоўнік. І афіцеры пісалі, навошта нам, польскія афіцеры пісалі, зразумела, навошта нам гэтыя старыя мужыкі, якія сидзелі б дома. А гэтыя старыя мужыкі ўжо 1 верасня 39-го з крыкам «Ура!» пайшлі на немцаў і білі іх досыць моцна тут пад Млавай. Вялікая колькасць жаўнераў войска польскага загінула. І вось тут мы побач з магілай. Якраз дзе пахаваны брацкая магіла. 54 жаўнеры, якія абараняліся тут, на Млаўскай зямлі. 20-я пехотная дывізія войска польскага. 20-я пехотная, якую палякі называлі беларускай ці фортэчнай, а немцы называлі жалезнай. Ну вось мы ідзем да чарговага польскага даху, які сапёры 20-й пехотнай дывізіі тут будавалі. І вось мы яго бачым. І вось тут якраз бачны сапраўды насып. Як вось гэтую тыльную частку абсыпалі, каб яна была. Ну і бачна, што яна абстрэляна, гэтая кропка. Відзіш, што адстрэляна. Еще один дак Млавской позиции. Ось он. Огневая кропка, она типовая, як тая, что мы бачили попередньо. И тут бачите еще элементы будаўнічай конструкции, драўляныя, яны яшчэ захаваліся. І вось бачым якраз гэтыя амбразуры, якія прастрэльвалі дарогу. Ну, ось, што так слаба дабудавана гэта ўсё было. Не хапала часу, яны вельмі хуценька будавалі жаўнеры сапёры 20-й дывізіі.
Што змаглі, то зрабілі. Ну, шановні сябры, мы працягваем ехаць, вывучаць гэтыя пазіцыі разам з Арыкам. Арык выдатны чалавек і сапраўдны такой млавянін, чалавек, які ведае гэта ўсё і расказваў мне вельмі цікавую гісторыю. Калі ў мінулым годзе было забаронена хадзіць па могілках з-за ковіду, то ён з сябрамі ездзіў па могілках вось тут у лесе, вайсковыя пахаванні, якраз наведаў, каб пакласці і паставіць зніж. Вельмі паважная справа. Ну і тут сапраўды ёсць што ўбачыць, ёсць што паглядзець, і мне вельмі цікава, што тут зноў з'яўляецца памежная тэматыка, што тут з'яўляецца якраз гісторыя мяжы другой Рэчы Паспалітай. Іншай, канешне, гэта не мяжа з Савецкім Саюзам, але мяжа з іншым досыць моцным ворагам міжваеннай Польшы, гэта Трэці Рэйх, Усходняя Прусія, і адсюль нацысты і планавалі нанесці галоўны удар на Варшаву. Паўтаруся, першы раз кажу, тых, хто не ведаў, адсюль да Варшавы трошкі больш за 100 кіламетраў. 120-130 кіламетраў. І гэта досыць такая добрая дыстанцыя для нямецкіх бронетанкавых сіл, каб прорвацца і бліцкрыгам прайсці менавіта да польскай сталіцы. Але не вылучылі нацысты раніцай 1 верасня 1939 года, што іх тут сустрэнуць хлопцы з 20-й пехотнай дывізіі войска польскага. Ось, шановні сябры, за маёй спиной знакаміты помнік пехацінца, абаронцам Млавы і гераічным жаўнерам арміі Модлін. 1 верасня 1939 года. А там у Нішкі-Завадскі і поле, дзе адбывалася тая жудасная і цяжкая бітва. Там па сёння ёсць бункеры, пабітыя, якраз знішчаныя стрэламі. Тут зусім побач знаходзіцца адзін з польскіх дакаў, які пацярпеў адным з першых падчас нямецкага наступу. Па ўспамінах, снарад трапіў дакладна ў амбразуру. Выбух быў цяжкі, дзетанавала амуніцыя. Калі жаўнеры войска польскага знайшлі ўнутр, то ўбачылі жудасную карціну. Целы жаўнераў, іх калег проста былі размазаны па сценах даку. Жаўнеры паднялі салому, выцерлі, што магчыма, і працягвалі бой. Яны змагаліся за свой дом. Жаўнеры змагаліся гераічна. Афіцеры войска польскага, якія ўдзельнічалі ў той бітве, апісвалі вельмі цікавыя падзеі. З крыкам «Ура!» падымаліся жаўнеры з акопаў і ішлі на немцаў. Гэта флегматычныя беларусы ішлі супраць германцаў, кідаючы ў іх натоўпы гранаты і ідучы супраць ворага са штыкамі. Мала дзе потым гэта сустрэнеш, але ж вось гэты момант ён аб'ядноўвае і беларусаў, і палякаў. Мы першыя пачалі змагацца супраць нацыстаў у Европе. Мы першыя, хто яшчэ ў верасні 39-го зрабілі крок да перамогі ў траўні 45-го. Ось, шановні сябры, падняліся мы на такое вось узвышша досыць моцнае. І тут ось бачым магіла жаўнера. Гэта жаўнер, які загінуў у верасні 39-го года тут падчас абароны млавскай пазіцыі. Прычым ён быў цяжка паранены, і вось там, за гэтым пагоркам, знаходзіцца вёска. Ён знаходзіўся там, у гэтай вёсцы, і перад смерцю пажадаў, каб яго менавіта пахавалі на той пазіцыі, дзе ён абараняўся побач з калегамі. Ну і вось бачыце, тут слаба бачна імя, але яно ёсць, яго можна знайсці, і яго пахавалі вот здесь. Это такая лясная магіла. Это вось адзін з слядоў якраз верасня 39-го года гераічнай абароны 20-й дывізіі пехоты войска польскага беларускай крепостной
железный. А ось мы зараз с Арыком прочитали, что это рядовый Станислав Возняк. Ну, ось вересень 39-го года. Тут варто обозначить, что с соковика 1939 года по вересень польскія вайсковыя інжынеры ці сапёры тут пабудавалі некалькі ліній умацаванняў менавіта пад млавай гэтых дакаў. І зараз мы набліжаемся да аднаго з дакаў якраз другой лініі. Гэта дак звычайны кулямётны, але ж якраз ён не быў непасрэдна пад атакай немцаў 1 верасня 1939 года, але ж, канешне, таксама удзельнічаў у баявых дзеяннях. Глядзім. Ось, бачым, гэты кулямётны дак польскі. Таксама трохі атрымаў. Быў абстраляны немцамі. З таго боку, з гэтага боку он цэлы. Бачым. Тут в ogóle nic nie ma. Śladów nawet od CKM-ów. Tutaj бачым якраз арыгінальная частка. Ну і вось амбразура. Ну і вось, шановні сябры, зараз мы паспрабуем тут увайсці ў гэты дак. Праца гісторыка. Маленький, конечно, дак. Невялікі з гэтага боку мы бачым, што няма ніякіх трапленняў. Вось нават драўляныя канструкцыі тут засталіся цэлыя. Вось яны вычышчаны. А вот тут ужо трапленні былі, вось тут бачым. Ось кулямётная маленькая амбразура для браўнінгаў. Не дать магчымасць прорвацца. Ось тут таксама вось бачым трапленні ёсць. Кулямётная. Стрэльвалі яго немцы. Ось такая цікавая гісторыя. Ось насамрэч выходзім зараз з гэтага даку. Ось такая агневая кропка. Бачым, вось там дарога. Якраз гэтую дарогу ён і прастрэльваў. Ну і вось такая канструкцыя. Іх было некалькі штук. Вось там у лесе таксама яшчэ некалькі штук. Яны якраз былі пастаўлены вось летом 1939 года. Ну і вось, шановныя сябры, яшчэ адзін дак млаўскай пазіцыі. Ён вось так разварочаны, але гэты дак хутчэй за ўсё быў знішчаны не немцамі, а чырвонаармейцамі ўжо ў 45-м годзе, калі яны наступалі. І вось тут нямецкія пазіцыі на ўсходнюю Прусію прорывалі. І вось бачыце, унутраны выбух вось тут знішчыў гэтую агневую кропку. Одна амбразура, ось тут другая амбразура. Ось бачым, як гэты дак знішчаны. Ну і, на жаль, ён зараз ператварыўся ўжо ў сметнік. Ось бачым якраз гэты дак знішчаны. А вось тут ужо ідуць траншеі польскіх жаўнераў, якія тут абараняліся. Ну і бачым, які пагорак там наперадзе. Ось, сябры, глядзіце, бачыце, тут вось ідзе траншея. Ось там знаходзіцца дак, ось наперадзе. І тут быў вельмі цікавы момант, калі падчас баёў 1 верасня, 2 верасня 1939 года немцы захапілі адзін з дакаў унізе, і гэта ўбачыў гарнізон другой лініі дакаў.
И они так умело провели контрнаступ и выбили немцев с захопленного Даку, что жаўнеры з третьей линии просто аплодировали им насамрэч, потому что это была проведена операция по всех канонах войсковой науки. Они просто обошли, взяли, блокировали и выбили. Это досить моцный момент. Это еще один доказ того, что жаўнеры на млаўской позиции, жаўнеры 20-й дивизии пехоты, умели воевать и были подрыхтованы до боевых дзеянняў супраць немцев. А мы вот любим собирать грибы у зиму. И вот, кай ласка, Арек знайшов. Листопадова курка. Знайшов лисичку. Ось так. Побач з даком. Це ще проєкт цікаво. Ось тут дак. А ось там напереді, ось у тим лісочку, там рака, млаўка. І гэта рака вже була мяжой паміж Другой Рэчы Паспалітай і Трэцім Рэйхам. Бачите, як близько. Ось уже мяжа, а ось тут уже першае ўмацаванне. Важным моментом было тое, што 20-я пехотная дивизия у міжваенны час рыхтавалася для ведення боевых дзеянняў супраць Чырвонай арміі у выпадку уварвання апошняй на тэрыторыю Другой Рэчы Паспалітай. І таму менавіта пад Баранавічамі з'явіліся польскія ўмацаванні. Там пабудавалі шмат новых польскіх дакаў, а таксама менавіта вось аднавілі частку нямецкіх, адрамантавалі частку нямецкіх дакаў. І таму гэтая вайсковая адзінка увесь час рыхтавалася менавіта вось такіх абарончых дзеянняў у фортыфікацыйных пазіцыях. І калі ў сакавіку 39-го яе перакінулі на паўночны захад Польшы, жаўнеры 20-й дывізіі ведалі, што рабіць. Вы, шановные зябры, мы подходим до довоенной, хотелось сказать советско-польской, не, польско-германской мяжи. Ось она, река Млаўка. Ось бачим мосток. И ось тут заканчивалась до 39-го года Польша и починалася Третий Рейх, нацистская Німеччина. Менавіта у сувязі з гэтым вось там у тым лесе пачалі з'яўляцца якраз польскія доўгатэрміновыя агнявыя кропкі. Вось, сябры, зусім побач з тым, які вось мы там бачылі ўзарваны, і з мяжой знаходзіцца яшчэ адзін польскі дак вось гэтай млаўскай пазіцыі, і быў пабудаваны ў 39-м годзе. Зараз мы яго паглядзім. І бачыце, вось ужо пачынаюцца акопы. І вось ён. Вось яна, агнявая кропка. Типовый польский дак. Так что, сябры, зараз войдем у чарговую огневую кропку. У нас тут уже брудненько. Бачим, что тут некий уже пожар был. Драўляная частка была побруджена. Вот некие еще комары летают. Да. Запах тут не зусім. І ось бачимо типовая огневая кропка млаўской позиции. Ось бачимо якраз як на долоні уся дорога. Ось он тут і прострілював її якраз. Ось, сябры, выходим мы з этой огневой кропки и бачим яе ось фасад. Типовая польская огневая кропка
на млаўскай пазіцыі. Зусім побач з мяжой з нацысцкай Нямецчынай. Ось бачыце, сябры, вось агнявая кропка. А вось тут быў такі насып. Ну ось ён уже абсыпаўся, вось тут ён бачны. А так в вугле сцяна была засыпана. Ну і вось дарога ўнізе. Вось, сябры, адсюль добра бачная структура даху. Вось бачым одна амбразура, вось тут другая амбразура. Гэта вось уваход. Тут вось по двух боках былі амбразуры для кулемётаў РКМ Браунинг, ручныя кулемёты. Ну і вось дах. Прычым тут цікавы дах. Тут на версіі якраз такая нібы ванначка, таго мы не бачылі на іншых дахах. Ну і зверху бачым вось свіныя хвасты для маскіроўкі. Вось там лес, і вось там рачулка, млаўка. До 1939 года там была германо-польская мяжа, зусім побач. Бачите, тут населенный пункт Млаўка называется, и вот там уже у той бок была мяжа. Мы уезжаем знову в Млаўку. Ну, звычайна на пазіцыях абарончых сустракаюцца не толькі гэтыя кулямётныя звычайныя дакі, але ж і дакі іншых катэгорый. Ну, напрыклад, назіральныя. Вось зараз мы бачым один такі назіральны дак на млаўскай пазіцыі. Ну і зараз, сябры, паспрабуем увайсці у гэты назіральны дак. І тут бачым, не так это просто зрабіць. Забруджаны тут трошки. Ён вельмі маленькі. Але ж паспрабуем зайсці. Зараз вось. Ну вось, сябры, бачым. Тут вось вентиляцыя. Так яны не дарабілі до конца. Вось. А адсюль адбывалася якраз назіранне за вось непасрэдна дарогай. Дорога, якая вела в Германию. Вось она тут, эта дорога. Вось туды. Ну вось, сябры, зараз я паспрабую выйсці з гэтай кнопкі. Не просто гэта зрабіць. Але я гэта зрабіў. І вось зараз выхожу, гляжу, як і што. Вось ён, назіральны пункт. Такіх пунктаў насамрэч не так шмат было. Но вось тут мы якраз маем яго, і досыць цікавая. Досыць цікавы прыклад польскай фортыфікацыі міжваеннай. Ось, шановні сябры, йду я до наступної огневої кропки. Збираюся по горці. І ось вона, ця огневая кропка напереді. О, знову типовий дак млаўскай пазіцыі. А тут нават, бачите, який знак стоїть. Не ведаю, хто його тут намалював, але він тут є. Ага. Тут ось інша амбразурка. Виходик. Ось. Ось така огневая кропка. Фух. Ось бачите, амбразура, ось тут эта частка, она адрозніваецца, але тут яшчэ драўляныя канструкцыі старыя, калі яны будавалі гэты дак, яшчэ не выбілі гэтыя драўляныя. Ну вось бачым выхад з даку, і вось ідуць акопы на поўны профіль.
Ну ось, сябры, яшчэ один дак. Ось якраз польскі з млаўскай пазіцыі. Ну і ось тыповы двухамбразурны, якраз побач з возерам. Все якраз тут ёсць. Побач была межа з Германіяй. Падчас бітвы пад Млавай тут, акрамя пехотнікаў, з 20-й пехотнай дывізіі прымалі ўдзел яшчэ і кавалерысты Новагрудскай брыгады кавалерыі пад камандаваннем Уладзіслава Андрэса. Так, таго самага Уладзіслава Андрэса, які ў 1941 годзе камандаваў войскам Андрэса, якой потым стала другім польскім корпусам. У размове са Сталінам ён сказаў: «Я хочу, каб у польскае войска трапілі не толькі палякі, але беларусы і прадстаўнікі іншых нацыянальнасцяў, грамадзяне другой Рэчы Паспалітай». На што Сталін адзначыў: «Навошта вам беларусы? Палякі добрыя жаўнеры». І Уладзіслав Андрэс сказаў: «Я ведаю беларусаў як добрых жаўнераў яшчэ з верасня 39-го. Ён ведаў, пра што казаў, бо ён памятаў, як гэтыя жаўнеры мужна змагаліся супраць нацыстаў пад Млавай у першыя дні Другой сусветнай вайны. І вось яшчэ один польскі дак млаўскай пазіцыі. Як бачым, прайшліся трафейні. Гэта, хутчэй за ўсё, трапілі па ім 37 мм гарматы. Ну і вось, канешне, па амбразурах білі. Гэта не той дак, які вось там на ўзбярэжжы, той абстрэльвалі вельмі моцна, але і гэты таксама моцна атрымаў. Іншая амбразура не пабіта, іншая амбразура цэлая. Бачым намётная, і вось бачым другая амбразура, вось яна цэленькая. Глядим, что тут внутри. Тут больше-менш чисто. Так само есть сметник. Вот две амбразуры. Но тут внутри, дякую Богу, нема никаких выбухов. Значит, можно допустить, что люди выжили. Хотя на версии, вось на даху бачно, шмат было траплення аскепкаў. Там могли быть и ахвяры. И на стенах так само бачно. Ну и вось. Торговый дак. За нами. Млаўскай пазіцыі. Такая праца беларускага гісторыка. Ну вось, глядзіце, да? Вось прилетел один снаряд. Вось тут. А тут уже другой снаряд прилетел. А третий пошел непосредственно в амбразуру. Вот, бачите? Ось так атрымаў гэты дак. А вось яшчэ снаряд прыйшоў, і вось яшчэ прыйшоў снаряд. Ось такая цяжкая гісторыя. Ну вось, бачым яшчэ один дак, і он іншы. Так, а он есть інны. Направо. Ну то йдемо там. Як бачимо, в гэтым раёне один за другим ідуць ось такія аднаамбразурныя польскія дакі. Ось. Тут яго слепая сцена. Як бачым. Ну і одна амбразура. Поглядим зараз, что тут внутри есть. Какие канистры стоять. Я зовсім маленький. Бачим, да, и он усяго только на одном амбразуру. Ну, побиты так само бачим тут. Ось. Тут гэтая стена у яго слепая.
Ось зараз поглядім, що тут було. А ось насамрэч бачно, да? Тут ось сліди. Сюди прийшлися траплення. Ось оттуда. Ну і тут так само. Ось така цяжка історія. Шановні сябри, ви часто кажете про те, що варто було б робити особні лекції, відеолекції. Ну, я про гэта думаю насамрэч, і магчыма на канале Гісторыя побач з'явяцца таксама і відеолекції. Матэрыялу досыць шмат, фактаў досыць шмат, ну і буду павалютку рабіць вось гэта. Ну а пакуль даследаванні працягваюцца. Ой так. Ну і ось, шановныя сябры, як мы памятаем, у даках баранавіцкага ўмацаванага ўчастка войска польскага вельмі шмат менавіта ўмацаванняў з надпісамі. Там «Нехже Польска», «Твердо нам будзе каждый прух» і так далей. Вось тут 20-я дывізія, ці сапёры 20-й дывізіі ўжо не ставілі гэтых надпісаў, проста не было часу. Аднак некаторыя сапёры ці жаўнеры ўсё ж такі паспявалі зрабіць гэтыя надпісы. І вось, калі ласка, глядзіце. Надпіс просто унікальны. Альшэўскі, 1 верасня 1939 года. Ось такое прывітанне з першага дня Другой сусветнай вайны. Ось, шановні сябры, ось там за ракой была уже Германия, та самая нацистская Германия, Третий рейх, ці ўсходняя Пруссия. А тут была другая Рэч Паспалітая. І тут былі жаўнеры з баранавічаў 20-й пехотнай дывізіі, якія мужна і гераічна біліся тут у верасні 39-го. Гэта гісторыя, якая павінна нас аб'ядноўваць, нас, беларусаў і палякаў, і яна не можа нас раз'яднаць, бо тут быў пакладзены пачатак вялікай перамогі ў траўні 45-го года. Тут беларусы ў мундзірах войска польскага разам з палякамі, разам з прадстаўнікамі іншых нацыянальнасцяў мужна змагаліся супраць гітлераўцаў. І як пра гэта можна забыць? Якой палітыкай гэта можна замяніць? Не, гэта немагчыма. Што бы ні было, што бы ні казалі, я буду працаваць, я буду пісаць пра беларусаў у войску польскім, я буду расказваць гэтую праўду. А вы, калі жадаеце мець незалежную дзяржаву, калі жадаеце шанаваць сваю краіну, Беларусь, будете глядзець, будете чытаць, будете хадзіць у бібліятэкі і архівы, каб гэта шанаваць, каб шанаваць гэтую памяць гэтых герояў Другой сусветнай вайны, польскіх жаўнераў, беларускіх жаўнераў, савецкіх жаўнераў. Гэтую памяць варта захоўваць. І я яе захоўваю. Я захоўваю яе, таму што гэта моя справа, гэта справа гонару.